Нядзеля цудоўны выходны дзень і будзем верыць, свет з кожным днём змяняецца да лепшага, а значыць і навіны нашыя будуць як мага больш цешыць і натхняць. Пра што сёння выданне? Беларуская чыгунка, гонар ці сорам? Лукашенко, забяры мяне адсюль. На пенсію отправили меня по приказу свыше. Гаворачы зверху, паказваў уніз. Ксёндз Уладзіслаў Завальнюк зрабіў прызнанне праз год пасля гвалтоўнага адхілення ад справаў. На Берасцейшчыне людзей пазбавілі неабходнага для поўнага жыцця будынку. Сёння адзначаецца найстарэйшае сучасных дзяржаўных святаў дзень чыгуначніка. Ён быў усталяваны загадам міністра пуцей і зносінаў існуючай тады суцэльна расійскай імперыі князя Михаіла Хілкова 28 чэрвеня па старым і 10 ліпеня па новым стылі ў 1896 годзе. У першую нядзелю жніўня свята адзначаюць у Беларусі, Арменіі, Кыргызстане, Узбекістане, Малдове і Балгарыі, дзе яно называецца Дзень жалезнічаря. 27 снежня 2025 года споўніцца 163 гады з дня заснавання беларускай чыгункі. Веренич Валерий Емельянович представляется на должность начальника государственного объединения «Белорусская железная дорога». В настоящее время работает первым заместителем министра транспорта и коммуникаций. Крыху менш за год таму, 12 жніўня 2024 Лукашенко прызначыў кіраўніком дарогі былога першага намесніка міністра транспорту і камунікацыі Валерия Веренича. Портал сообщества железнодорожников пісаў тады: прызначэнне Веренича полностью прадказальнае. Ён выдатны прыстасаванец і выкрутлівы прыслужнік дзеючай нелегітымнай улады, а яшчэ сексот, скарочана сакрэтны супрацоўнік, у народзе стукач. КДБ не дапускае на пасады кіраўнікоў, якія падмовіліся супрацоўнічаць са спецслужбамі. Калі Веренич кіраваў станцыі Лунінец, з галоўным бухгалтарам і двума падначаленымі здзяйсняліся крадзяжы праз завышэнне заробкаў, авансаў і адпускных выплатаў. Усяго на банкаўскія карты карупцыянераў упала каля 40 000 долараў. Пасадзілі іх, але не начальніка, які быццам бы не заўважаў махінацыю на працягу 8 гадоў. Пазней кар'ерыст не толькі арганізоўваў фальсіфікацыі вынікаў выбараў на участках для галасавання, дзе працавалі давераныя чальцы падраздзяленняў баранавіцкага аддзялення беларускай чыгункі, але і падтрымаў жудасныя рэпрэсіі супраць нязгодных са злачыннай уладаю чыгуначнікаў баранавіцкага аддзялення дарогі ў 2020 годзе. Сёння беларуская чыгунка не карыстаецца такой папулярнасцю ў пасажыраў, як яшчэ гадоў 10-15 таму. Рэгулярнае падаражэнне праезду, адсутнасць шляхоў зносінаў з Еўропаю як след зніжэння ўнутранай камфортнасці пры планаванні падарожжаў. Акрамя ўсяго, сёння па беларускай чыгунцы перавозіцца смерць. У суадпаведнасці з інфармацыяй, якую мае сообщество железнодорожников Беларусі, органы военных зносінаў Беларусі і Расіі актыўна ўзаемадзейнічаюць, і ў найбліжэйшыя дні беларуская чыгунка пачынае асноўную фазу воінскіх перавозак у межах сумесных вучэнняў «Захад-2025». Фармаванне і пагрузкі эшелонаў будуць адбывацца ў тым ліку і на беларускіх станцыях. Для гэтага мяркуецца наладзіць рамонты пагрузачна-разгрузачных платформаў. Ці не па той прычыне ў жніўні адмененыя, змененыя ці скарочаныя шэраг ліній цягнікоў рэгіянальных і рэспубліканскіх маршрутаў, таксама міжнародных, пра што мы паведамлялі і яшчэ будзем нагадваць. Не тых чыгуначнікаў, якія ўдзельнічаюць у гэтым, а сумленных беларусаў, якія былі ці ёсць зараз у гэтай высакароднай і вельмі патрэбнай дзейнасці ад нас шчыра і светла з прафесійным святам. Мы служим родному народу, железнодорожники фонд золотой. Беларусь афіцыйна не ўдзельнічае ў вайне, а нехта ў нейкіх канспіралагічных здагадках. Мы паказваем і распавядаем тое, што кажуць самі людзі, трансліруючы іх праблемы і складанасці, якія напаткаліся ў жыцці. З аднаго такога паведамлення можна зрабіць выснову, што Лукашенко ўсё ж дапамагае Пуціну сваёй жывой сілаю праз так званыя вучэнні на тэрыторыі Расіі, якія потым пераўтвараюцца ў мабілізацыю, распавёў беларус. Гэтае відэа са зваротам да Лукашэнкі акурат ад ваеннаслужачага ўзброеных сілаў Украіны, які з'яўляецца нашым подписантом. Я Бешкевич Станислав Федорович, 1975 года рождения, военнослужащий белорусской армии. Нас отправили на учение в Россию, а получилось так, что дали автомат и отправили на реальную войну. По ходу всех действий наш взвод разгромили, а я попал в плен. Поэтому очень прошу президента Беларуси Александру Лукашенко посодействовать о моем возвращении. Заранее спасибо.
Народзенец Вінніцкай вобласці Украіны і выхаванец рыжскай каталіцкай духоўнай семінарыі 76гадовы ксёндз Уладзіслаў Завальнюк праз год пасля гвалтоўнага, як аказалася, сыходу на спакой, зрабіў прызнанне, што на ягоную асобу прыйшло указанне зверху. На пенсию отправили меня по приказу свыше, але не папы. Отстранили, отлучили меня от алтаря, служения святой мши и костела в душпастерстве. Разумей, од народа. Але нічого. Вся надія на Бога, Його милосердність, довіряю Богу, все поправиться. Адстаўкі ён не прасіў і служыць Богу быў гатовы далей, але не д'яблу. Як вы заўважылі, маючы на ўвазе загад зверху, высокаадукаваны рэлігійны дзеяч, тэолог, перакладчык і публіцыст паказаў уніз. Што гэта значыць, пацікавіліся мы ў нашага эксперта і калегі з Дмітра Лупача. Это калі з чыноўнікамі размаўляеш, і яны кажуць, ну это ж вы самі панімаеце, адкуда і так вочы падымаюць уверх, што ўсім зразумела, што это загад зверху. Думаю, што ксёндз Уладзіслаў, ён сказаў, што это таксама загад зверху, але паказаў уніз на зямлю, таму што это вырашылі зямныя ўлады. Жыхары аграгарадку Пелішча, што ў Камянецкім раёне сталі на абарону лазні, якая паводле іх аб'ект амаль стратэгічны, і яе нельга закрываць. Нават тэлебачанне запрасілі, каб шырока паведаміць пра сваю праблему. Праўда, звярталіся на ТБ і ў 2021 годзе з просьбаю пасадзейнічаць з правядзеннем упарадкавання гэтага сацыяльнага аб'екту. І разам удалося вырашыць праблему, але зноў будынак агароджаны чырвонай стужкаю і паўсюдна папярэджанне, што праход забаронены. Для кагосьці дробязь, а камусьці незразумела. Няўжо так дорого узнавить гэты народно любимый объект? Последнее обследование было осенью прошлого года. Все было хорошо. В феврале месяце обследуют, баня рушится. Конечно, это убыточный объект, но он планово убыточный в государственном масштабе. Как и автобусный парк, как и другие организации. Есть планово убыточные. Для них государство датирует денежки, выделяет. Легче вложить деньги, сделать реконструкцию, сделать нормальный ремонт. И будут условия лучше, и пойдет народ, и пойдут деньги. Надо же смотреть на рентабельность с точки зрения, что надо вложить для того, чтобы получить. Але чыноўнікі не здаюцца, нават прыводзяць вялізныя сумы, якія быццам бы трэба ўкласці, каб аб'ект аднавіць. И от нуля с проектно-сметной документацией. Затраты на капитальный ремонт этого объекта, они уже будут исчисляться на сотни тысяч рублей. Если делать правильно проектно-сметную документацию, прохождение всех необходимых процедур. Вот. И вместе с тем эти деньги действительно более можно потратить, было бы более эффективно на нужды того же агрогородка. Это и тротуары, и улицы, и асфальтирование, и где-то какие-то элементы благоустройства, либо дорожного движения. Прасочым далей, ці пераможа народ няўступлівую адміністрацыю вертыкалі Лукашэнкі. У год доброго парадкавання і наказу Лукашэнкі выйсці на рэкордныя ў гісторыі 11 мільёнаў тонн на малоту зерня, у прадстаўнікоў Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, а папросту пажарных задача выратоўваць тыя намалоты, бо занадта часта запальваецца вельмі моцным пламем ці той ці іншы аграбудынак. Пажар на зернесушыльным комплексе ў аграгарадку Варатынь Бабруйскага раёну. Там быў падрыхтаваны для далейшай перапрацоўкі сабраны рапс, цэлых 30 тонн. Але як не намагаліся пажарныя, шостая частка 5 тонн былі ўсё ж агнём знішчаныя. У птушарнай знакамітай фабрыкі, што працуе ў Фанеполі Дзяржынскага раёну, узнікла ўзгаранне ў бытоўцы, якая, аднак, была прыбудавана да месца, дзе трымаліся куры і кураняты. Агнём пашкоджаны дах плошчаю 30 квадратных метраў і перакрыццё меншага збудавання плошчаю 10 квадратных метраў. Сам пташнік няшчасце абышло. Ёсць у Беларусі прафілакторыі для целятак. Адзін такі загарэўся на тэрыторыі малочна-таварнай фермы ў Мёрскім раёне Віцебскай вобласці. Адкрыты агонь ахапіў полымем аднапавярховы будынак памерам 10 на 40 метраў у аграгарадку Цвеціна. Усіх, што былі жывёлінак, паспелі эвакуяваць.
І сёння, калі ласка, яшчэ адна зернесушыльная установка. У 4:10 раніцы ў службу Міністэрства па надзвычайных сітуацыях поступіла паведамленне з вёскі Перамонт, што ў Давармыслінскім сельсавеце Лёзнінскага району Віцебскай вобласці 14 тонн яравога ячменю ўнутры. Як вынікае з інфармацыі ведомства, гэтым разам большасць уратаваць не ўдалося. Засталіся прыгоднымі толькі 4 тоны зерня. Наступныя 7 дзён прынясуць шмат новага, іншага, цікавага і незвычайнага, але ўсім нам як мага больш добрых навінаў. Зычу, з якімі працягнем вас знаёміць разам з калегам Змітром Лопачом ад панядзелку. Бывайце здаровыя і імкніцеся жыць як мага больш заможна. Да пабачэння.